Усіх вітаем, шаноўнае спадарства. Я не ведаю, што значыць гэты жэст, які я паўтараю ўвесь час. Але я прысягну яго паўтараць, таму што гэта падкаст дочкі маткі. За матак сёння адказвае Ірына Новік, самая матка ў гэтым свеце. А самая дачка ў гэтым свеце суадносна Дар'я Гардзейчык. І сёння мы будзем абмяркоўваць такую тэмку, якую я творча азаглавіла «Вяршкі без карашкоў», таму што акурат той праект, які мы вырашылі сёння па-пацучынаму абмеркаваць, па-беларуску гучыць як вершкі, а па-руску суадносна сліўкі. Гродно. Сливки Гродно. Можно сказать, что сливки начинались в гараже. Ну, не в прямом смысле в гараже, а в смысле, что там в момент старта сливок я работал главным редактором газеты «Автобизнес-экспресс». Все было физически в офисе компании «Автобизнес». Возникла идея о том, что создать можно проект, производителем которого был американский сайт Groupon. Исходя из того, что мы тогда думали о том, что можно что-то делать в сегменте скидок, как раз таки мы сделали свою версию купонного сайта. И мы с Дашей сегодня працуем у режиме таких преславутых бабок, которые сядят на лавках каля подъезда и обмярковывают усіх пригожих дзяўчат. Але вось мы не на лавках, а на таких фотеликах. И дзяўчаты у нас не ходят мимо подъезда, а працуюць у тиктоку. Менавіта. І больш за тое, вось яны звычайна яшчэ абмярковваюць фоткі наркаманкі, паглядзі, што апранулася, якая кароткая спадніца, застойдзі сабе все, там дзяцей ражаць. Я сама не ведаю, во што я ўпранулася. Вось я зайшла, і наш новы Петя, які Антось, сказаў, што гэта штосьці значыць, а я не ведаю, што гэта значыць. Я гэта выцепіла на нейкай зніжцы. Ведаеце, заходзіш у секонд, а там штосьці на зніжцы, і пры гэтым з сэтлікам. Вось я гэта сабе выхапіла, і, магчыма, я рэкламую якую-небудзь поскусь, якая таго не варта. Я за гэта выбачаюсь, я паняцці не маю, што гэта значыць. Там написано «Фридом», это хорошо. Ну, фрідам гэта заўсёды добра. Да. Я памятаю, я тампоны такія рэкламавала ў падкасце «Гісторыя беларускага сексу». А пакуль вы падпісваецеся на гэты падкаст і на нас таксама, і ставіце лайкі, званочкі, і вось гэта ўсё, я прапаную спадарня Ірына адказаць на пытанне, што вы ведаеце пра сліўкі Гродна? Ну, я ведаю, што ёсць такі канал у Інстаграме, я туды часам заходжу. Вось, і дзяўчаты там стараюцца рэкламаваць што-небудзь з любімага горада Гродна з большым ці меншым поспехам. Ну, глядзіце, увогуле, па-першае, правільна, залік, спадарня Ірына, давайце заліковую кніжку, залікоўку, напэўна, па-беларуску, праўда? Увогуле, ёсць такі сервіс «Сливки Бай», дзе сабраныя усякія купоны на зніжкі, і можна набыць падпіску на гэты сервіс, і ў цябе будзе доступ да гэтых купонаў, і тады, напрыклад... Такая калаба крутая. Так. Пра гэта, пра ўсё мне распавялі Глеб Семёнов и Ваня Прус з проекта Алины Мазовец обсуждаем. Так, я не стамлюся узгадывать Алину Мазовец, потому что без яе просто не існавала паловы беларускага ютуба, калі не 2/3. Вось. Такая шэрая кардыналіца беларускага ютуба. На жаль, вось яе з намі няма, у нас няма рэжысёркі, тому што ў бюджэце не закладзена. А дарма. Дык вось, як яны мне распавялі, напрыклад, калі ты хочаш піцу, то можна зайсці на гэты сайт «Сливки Бай», на які ў цябе куплена падпіска, і яны табе дадуць, і там будзе купон кшталту 30% зніжкі на якую-небудзь піца ці не піца, там што-небудзь такое, так. Вось так працуе гэты сервіс. Вось так ад пачатку працавалі слівкі, але потым яны пашырылі сваю дзейнасць і пачалі весці інстаграмы, тіктокі, значыць, яны, як тыя павукі, як памятаеце, як прафесар Марыярці, аплялі проста павуціннем усю Беларусь, і з Мінску яны, значыць, таксама адкрылі свае франшызы, лакальныя ячэйкі. Так, менавіта. Гродна, Віцебск і ўсе астатнія мухасранскі. І яны ведуць інстаграм у вельмі своеасаблівы спосаб. У іх там некалькі вядоўцаў, некалькі блогераў і блогерак, якія, як быццам бы яны блогеркі, яны са сваёй асобінкай, але яны ўсе займаюцца тым, што рэкламуюць усякія тавары і паслугі гродзенскія, лакальныя і не вельмі лакальныя, больш глобальныя, вельмі своеасаблівым чынам, якія часу да часу выклікае спрэчныя эмоцыі. Асабліва ў нашых фемінісцкіх сэрцах. Менавіта. Вось, напрыклад, спадарня Ірына, мы з вами сёння ўжо бачылі і пакажам яшчэ раз нашым гледачам, вось недзе тут будзе карціначка, як
Наши спадарыні, дзве блогеркі са слівак Гродна, шукаюць сабе сувядоўца мужчыну. Вось я просто нагадаю вам, як гэта выглядае. Прекрасна. Што хацелі сказаць аўтаркі, не вельмі зразумела, але Таму яны там напісалі вялікі пост. так, яны напісалі вялікі пост, што там пра 40 котак, пра тое, што ім неабходны мужчына. Але мы бачым наступнае. Мы бачым дзвюх жанчын, якія трымаюць, значыць, і снімак з ультрагукавой дыягностыкі. І там відаць, што это цяжарнасць на такім добрым тэрміне ўжо. Так, і вось яны цалуюцца, быццам бы. І я просто хачу нагадаць, што... Пры гэтым шукаюць мужчыну. Так. Хіба яны разам цяжарныя гэтымі самымі 40 коткамі, которых хочуць ці баяцца займець. Магчыма, яны шукаюць мужчыну, каб... яны шукаюць такого мужчыну, ад якога яны цяжарныя. Нехта з іх. Так. Можна выбраць. А можа, абедзве, ну, мы не ведаем. Карацей, гісторыя змоўчвае, але першае ўражанне, якое ты бачыш, гэта дзве жанчыны, якія знаходзяцца ў рамантычных стасунках паміж сабой, урэшце хтосьці з іх цяжарная, ці не ведаю, цяжарная сурагатная маці, ці штосьці. Ну, карацей, проста сапраўды нейкая ЛГБТК плюс гісторыя відавочная. І пры гэтым яны шукаюць мужчыну ў сваю каманду. Так, і пры гэтым я нагадаю, што летась Міністэрства культуры паправіла спіс таго, што яны лічаць парнаграфіяй, і цяпер да парнаграфіі адносіцца яшчэ і дэманстрацыя нетрадыцыйных стасункаў. Пад гэта можна падвесці прыблізна што заўгодна, у тым ліку і такія пацалункі, распаўсюд парнаграфіі — гэта крымінальная адказнасць, але сліўкам у нас закон не пісан. Мы проста хочам папярэдзіць сліўкі, што калі раптам, вось мы ўжо бачылі прыклад, як адну блогерку з Гродна прыцягнулі да адказнасці, то, можа, дзяўчаты, мы вас папярэдзім, каб раптам вы не сталі другім кейсам падобна. А яшчэ я вам зараз, спадарня Ірына, пакажу іншы кейс рэкламы. Я ўжо. Так, і разам з нашымі гледачамі і гледачкамі мы зацэнім, наколькі гэта крынжова ці не вельмі. Где то, что я пью, когда мне плохо? В моей будущей тачке, в моей малышке, чаще музыки будут звучать только стоны. Опа! Рассказываю, где можно купить или продать свое авто, а также воспользоваться услугами трейд-ин или срочный выпуск. Як мы з вами ставімся да всякіх сексуалізаваных жарцікаў у кантэксце рэкламы сервісу па продажу і куплі аўтамабілю, спадарня Ірына? Мы горда праходзім міма. Нас такая рэклама не цікавіць, бо аб'ектывацыя жанчын — гэта не наша тэма. Гэта вось нейкія там альбо слівы, альбо слівкі, але не дочкі-маткі. Мы супраць аб'ектывацыі. Як сказаў Глеб Семёнаў, нейкія жоўтыя слівкі. То бок вы не будзеце, хутчэй за ўсё, карыстацца гэтым сервісам, калі вам трэба будзе прадаць вашу Тойоту ці што там у вас? Ну, слухай, я, як такая жанчына, Рено. Как это вот это, пані трошки ў гадах, як сказаў паэт, ну, мне эйджизмом павеяла адразу. Бо як бы, какое ваше дело, што хачу, то і раблю. Менавіта. Стагну як 30-гадовыя, як 60-гадовыя. Это маё асабістае сабачае дело, а не ваше ніяк. І што я буду рабіць у сваім аўтамабілі, который я купила там, дзе захацела. Менавіта, у мяне, ведаеце, якая асоциация, калі вы сказали «женщина в годах», поэт у меня просто ногу свело, сегодня «женщина в годах». Запуталась ногами ў правадах. Менавіта, только это стоны 30-гадовых. Но для мяне, дарэчы, стала зразумела, чаму яны шукаюць мужчыну, менавіта, потому что это «моя малышка», там будуць гучаць стоны. Ну, гэта зразумела не жаночая абсолютно рыторыка, гэта такая вот таксічная мускуліннасць наша улюбёная. Вось, і таму, сапраўды, даводзіцца шукаць таго, у каго гэтая мускуліннасць будзе неяк больш арганічная. Ну, магчыма, проста у дзяўчат няма грошай заплаціць за нармальны сервіс, там, дзе можна без стогнаў адрамантаваць свой аўтамабіль. Калі што, звяртайцеся, мы падкажам нармальныя майстэрні, дзе можна разлічыцца не сексам, а сумленна заробленымі грашыма. А пакуль што я вам хачу прадэманстраваць яшчэ адну рэкламу. Вы паспрабуеце здагадацца на пачатку рэкламу, чаго гэта, якіх менавіта тавараў. Мне ўжо станаць, ужо? Не, будзеце станаць напрыканцы. Паехалі. Паехалі. Фу, або што нейкае. Гэта ўвогуле як ва ўсіх. Гэта што такое?
Ну, па-першае, спадарня Ірына, судзячы па выразу твара, не зразумела, што канкрэтна рэкламуецца. Не догнала. Патлумач, калі А ласка. рэкламуецца лубрыкант і прэзерватывы. Вось гэтая эска, якая там у канцы дэманструецца, гэта бренд, які робіць вось такія усякія рэчы. Ну, па-першае, я магу сказаць, лайк за беларускую мову, за ўсё астатняе дызлайк, таму што што мы тут бачым? Хлопец кудысьці цягне дзяўчыну, хаця яна дэманструе сваю незгоду усяляк, і больш за то, напрыканцы ён яе ўжо пачынае адкровенна лапаць, і яна такая, не трэба нікога лапаць, калі чалавек табе кажа не, усімі проста сваімі фібрамі душы, твару, і вербальна, і невербальна, а пасля дэманструецца чамусьці лубрыкант, і яна такая, ладно, паехалі. Але мне здаецца, тут трохі так патыхае такім гвалтам. Ну, конечно. І такімі стэрэатыпамі, што жаночае не гэта так, і все астатняе, і... Ну, я, уласна, не разумею, для каго гэта, для якой мэтавай аўдыторыі. То бок, хто вось па меркаванню стваральнікаў такой рэкламы павінен на гэта спакусіцца? Ну, напэўна, для чалавека, які памятае анекдот «добра прывязаная жанчына у предварительных ласках не нуждаецца», что-нибудь такое. Во-во-во. Цябе выхоўвалі. Напэўна, ты спачатку паступіла ў Гродзенскі універсітэт. Ці ў лубрыканце не нуждаецца. Ну, тут что-то вот такія вот нейкія вайбы. І ў мяне, насамрэч, больш пытанняў не да, уласна, сліў гэтых, да, нейкі... Так, у вас, падаецца, сліў барахліць, так? Не да гэтых слівак, а менавіта да бренду, як гэтым вытворцам інтымных тавараў увогуле з тым, што вось такім менавіта чынам рэкламуюцца іхныя тавары, што гэта ўсё неяк звязана з гвалтамі усім такім. Тавары класныя, нармальныя, патрэбныя. Напэўна, я не ведаю наконт іх якасці, но вось каб я была там маркеталагіняй, якой-небудзь піар-менеджерка, я сказала, сліўкі, вы там што наздымалі? А ну пераздымайце. Хаця, можа быць так, што яны самі это ТЗ і напісалі, кшталту, вот мы хочам менавіта такую рэкламу, мэтавая аўдыторыя, жанчыны, якія супраціўляюцца. Ну, я не ведаю, як гэта яшчэ патлумачыць. Магчыма. Ну, урэшце, я лепей вам пакажу яшчэ адно відэа, якое падпісана наступным чынам. Уберите от экранов нерешительных. Спадарня Ірына, вы решительная? Однозначно. Я... Вот. Так что мы не будем вас пробирать от экрана. Разрешительная. Можно я погляжу на это дело? А давайте наадварот зробім. Каб жанчына приволокла нарешті мужика в эту краму з технікою бытовой, дала йому неку швабру, і хай би він так рашуче взявся мить підлогу. Так, ён такі, моя першая цацка для сапраўдных мужчин, правда? Но мяне цікавіць, па-першае, што у іх, у кожным відэа, ладно, у другім запар хтосьці кагосьці валачэ, кудысьці гэта дзіўна, а па-другое, пасля выпуска пра рэктараў і Андрэя Караля, і успамінаў пра тое, што яго каханка называла маёй любімай ігрушкай, вось тут як бы ігрушка для дарослых мае нейкія зусім іншыя канатацыі. Ну і ўрэшце, увогуле цацкі для дарослых асацыююцца ва ўсім грамадстве з таварамі з секс-шопаў. Памятаеце, мы са спадарняй Ірынай неяк хадзілі ў секс-шоп? Можем паўтарыць. Можем паўтарыць, абавязкова. Мы гэта выпуск мусім 9 траўня друкнуць проста, вось каб абавязкова. Вось, і атрымліваецца, што у нас тут пыласмок Xiaomi трэба казаць. Моя сяброўка, якая скончыла кітайскую вот эту вот усю мову і культуру, яна мяне хоча забіць часу да часу, калі я хочу сказаць Xiaomi. Калі я хочу Xiaomi. А красе кажучы, ці варта рэкламаваць побытавую тэхніку, параўноўваючы яе з таварамі секс-шопу? Ну, увогуле, сексуалізацыя любых рэчаў, яна не дужа падабаецца мне, напрыклад. Бо давайте так, это там мухі асобна, котлеты асобна, секс гэта секс, а праца гэта праца, а тое, што павінны быць роўныя правы і абавязкі ў тым ліку дома, гэта увогуле асобная размова. І чаму мужчына павінен цягнуць абавязкова жанчыну нешта прымушаць яе працаваць, і нібыта гэта ёй прыемна, так, працаваць з паласмокам. Можа б лепш бы ён падарыў ёй, калі сам не здольны яе зацікавіць некую реальную сексуальную цацку і... Вы про робот-полосмок, правда, от Xiaomi?
Як варыянт. Як варыянт, от бачыце, я снізайшла да ўзроўня, дэградавала да ўзроўню такіх самых жартаў. А ў мяне ёсць робот-паласмок. І мы калі сяброўка прыязджала да мяне ў госці, я кажу, зараз я пакажу табе фокус. Я націскаю на кнопачку, ён пачынае працаваць, кажу, а мы пойдзем на шпацыр. Вось Нядрэнна. гэта я разумею цацкі. А я Вось гэта гульні, вельмі нават сэксі. А яшчэ ён піва можа прывозіць, на яго так ставіш, Так, куфаль, так, і так, ён так, папоўз. так, так, Окей, так, то так, трэба так. з гэтым з пульцікам навучыцца ўпраўляцца, таму што... З пульцікам навучымся. Канешне. Спадарня Ірына, раптоўная змена тэмы. Ці ёсць у вас габрэйскія карані? Я рыю глыбока, але пакуль беспаспяхова. Вось у мяне, напрыклад, ёсць, як у любой нармальнай ураджэнкі заходняй Беларусі, і ў Гродні, на Гродзеншчыне гэта даволі распаўсюджаная гісторыя. Ёсць увогуле ў Гродні сінагога, напрыклад, вялікая. Ёсць людзі, якія ходзяць у гэтую сінагогу не проста паглядзець, У кожным з прыстойным рэлігійным мястэчку ёсць. І ў мэтамі. Клецку была сінагога, але калі я жыла яшчэ ў Клецку, у гэтай сінагозе быў дом культуры. Што, ў прынцыпе, нядрэнна, прынамсі, не збожжага хранілішча. Дык вось, ведаючы ўсё гэта, мы зараз з вамі паглядзім рэкламу рэстарацыі «Одесса Мама». Боже мой. Таки мы на месте. Мы пришли затестить гастрофест в Одессу «Маму». Вот как выглядит сет из Одесса Мама. 1545 грамм, 43 рубля. Такі ёсць пытанні, якія. Яшчэ, канешне. Давайте я вам ад пачатку патлумачу, што вот это вот было за капялюшы, вось гэтыя звісаючыя штукі. Локоны. Так, па-першае, у артадаксальных юдэяў прынята насіць капялюш у мужчын. У мужчын. У мужчын, не ў жанчын. І гэта частка іх культурніцкага і рэлігійнага самавыражэння. Гэта не проста так прынята, кшталту такія ўяўленні пра прыгажосць. Это рэлігійная Ну, штука. каноны такія. Вось. Так. А па-другое, вось гэтыя звісаючыя штучкі, гэта таму што доўгія валасы на скронях, таму што у Левіт, у Торы, Левіт 19:27, стары запавет. Азнаёмцеся ўсе, не стрыгіце валасы на скронях галавы вашай. І таму суадносна тут такія доўгія звісаючыя патлы. І з гэтага з усяго кпіць і жартаваць у краіне, дзе было вялікае габрэйскае насельніцтва да таго, як здарыўся Халакост, мне падаецца вельмі сумнеўным. І мне можа хтосьці сказаць, Даша, ну ты душніш. Ну, па-першае, мы тут заўсёды душнем. Да, работа у нас такая, мы на гэта вучыліся вельмі доўга. Так, штосьці душна стала, пойдзем-ка адкрыем фортку. Ну, але сапраўды, як бы, па-першае, гэта нейкі брак проста школьных ведаў, кшталту Одесса, значыць, габрэі, а можна падумаць, у нас У Гродні нібыта не было габрэяў, правда? Ну, так, вот это вот ўсё вельмі дзіўна, прычым чамусьці вось гэта, зноў жа, я разумею, навошта ім мужчыны, каб прынамсі вось гэтыя капелюшы не падаваліся такімі дзіўнымі. Ну і зноў жа гэта выглядае, ну, па-першае, ненатуральна, па-другое, не смешна зусім. І вельмі неяк так ізбіта, вельмі затаптана, не арыгінальна абсалютна. Ну, то бок ёсць такое анекдоты пра Одессу, вот это вот. Сава, это что, менты? На, падзяжы, вот это вот и всё, да? Это КВНовский жарт, значит, одесской команды, яшчэ до 14 года гэта было, там шло то таго, што урок у одесской школе, дзеці, сёння мы будем праходзіць падзяжы, Фімах, это што, менты? На, падзяжы. Ну, вот это вот, да. Прекрасна. Даша расказвае старыя нейкія барадатыя анекдоты ў гэтым падкасце ўвесь час. Ад наступнага відэа мне ўвогуле стала неяк зусім блага. Прашу любіць і жалаваць. Господи, помоги. Господи, помоги. Ёсць мужчына вельмі невялікага росту, які цягне нейкі канат, значыць, жанчына са слівак, блогерка, яна такая кшталту адыдзе ад майго шнурка, і яна яго кшталту адпіхвае нагой. І я што-то зусім неяк не зразумела, што да чаго. Што павінны набыць пасля гэтага, вось як паглядзіш? Так, чакайце, я яшчэ раз перагляджу. Ці захацець нешта павінны? Я проста... 21 век, господи.
І што 21 век? Там у іх нейкія зніжкі ў 21 веке, Так. і быццам бы гэта блогерка, яна ўвесь час набывае штосьці, таму што там вельмі выгадныя кошты. І вось гэты хлопец такі: не, пойдзем адсюдава. І ён цягне за шнурок, і яна такая: не, адыдзі, я ўсё адно буду набываць у 21 веке, тым больш, што ў іх зараз зніжкі 40%. Ну, і зноў жа, нейкія вот чаму вечна нейкія гісторыі з гвалтам? Чаму трэба цягнуць там вот ну вот гэта вот валачы там нешта вот это супраціўляцца, ну і зніжкі ідзі купі. Ну, тому гэта, ну, іх спрадвечная гісторыя, па-першае, што гэта нейкія кпіны з уразлівых груп. Адна гісторыя, другая гэта ў іх увесь час гэтая мужчынская жаночая дынаміка гвалту, не гвалту, хтосьці кагосьці да чагосьці прымушае. І трэцяе, што проста як камерцыйная вось гэтая прасоўваючая штука, яно не выконвае свае функцыі, таму што трэба 3 разы пераглядзець, каб зразумець, што ў выніку рэкламуецца. І ў выніку я бы не зразумела ўсё роўна, но... Там опісанне яшчэ напісана. Там літарамі, да, літарамі, да. Там на экране напісана, і потым яшчэ ў тэксце ўнізе напісана. Ну і слухай, а вот я такая думаю, а ўвогуле маладыя дзяўчаты з Гроднай альбо мэтавай аўдыторыі, яны ўвогуле чулі пра такі панятак, як партнёрскія стасункі ў пары? Таму што можна дамаўляцца, тлумачыць, там аргументы нейкія прыводзіць, калі хочаш нешта зрабіць, і факты, так. Добрае пытанне. Ну, спадарня Ірына, мы тут акурат для гэтага, каб гэта ўсё тлумачыць, а сліўкі для таго, каб зарабляць грошы. Ну мы не умеем. Не. Прычым зарабляць грошы на нейкіх, ну, вот это вот анекдоты бацей на Новый год. Вот что-то вот такое, вельмі вышедшее з моды густу ўсяго астатняга. Я думаю, самы час нагадаць пра тое, што з улікам таго, што мы з Дашай не ўмеем зарабляць грошы, вы можаце кінуць пару капеек нам на каву. Вось, а яшчэ паставіць лайк, падпісацца, каментар пакінуць, вось гэта ўсё. Я ведаю, што сліўкі гэта вельмі гарачая тэма, гарачыя сліўкі. Так. І можна пашэрыць сваім сябрам ўсё вось гэта, пра што мы і гаворым. Так, менавіта, насамрэч, як не дзіўна гэта ўсведамляць, але сліўкамі рэальна карыстаюцца, і на іх аккаунт падпісаны. Увогуле, я калі рыхтавалася да гэтага сезону, у прынцыпе, не тое, што выпуску, я зразумела, што праз брак дасяжнай інфармацыі ад незалежных медыа, ну, таму што хтосьці зусім пачуў у бозе, хтосьці далеча, да-да-да. Так. Далеча. Менавіта, хтосьці атрымаў экстрэмісцкі статус, кагосьці ўвогуле ў Расіі абвесцілі ў вышук. Ну, там усяляк бывае, і людзі, каб рэальна шукаць нейкую перадавую, свежую інфармацыю, яны мусяць звяртацца да слівак. Таму што там раскажуць, што, дзе, якія зніжкі. Або на нейкія БРСМаўскія кшталту рэсурсы заходзіць, таму што там расказваюць, што вось пачалася ўступительная кампанія, дакументы падаваць тады-то, туды-то. Я думаю, гэта таму, што зараз такі час нагадвае мне вельмі савецкія былыя даўнія часы, калі не важна, што табе паказваюць, а трэба ўмець чытаць паміж радкоў, здагадвацца самастойна, не казаць тое, што думаеш, і неквось жыць у нейкім такім, не такім, як нам з тобой хацелася б стане. Ну, давайте тады паглядзім яшчэ одно відэа і падумаем, што там хацеў сказаць аўтар, што так вот прямо не сказал. Ну, давай, глядзім паміж пікселяў. Нет, все, меня это застало, нам надо серьезно поговорить. Опять эти бабские штучки будут сейчас мне мозги компостировать. Вообще ничего обо мне не знаешь. Ты знаешь, что мне нравится, мы никуда не уходим. Почему все время только вот так куда-то? Ты можешь меня вообще отвезти туда, где мне нравится? Я хочу уюта. Знаете, чего там Сана бегает? Потому что в Кинстайл скидки до 40%. Хочется сказать, вот словами праз рот можна гаварыць нармальна. Чаму абавязкова гвалт? Чаму яны абавязкова заўсёды сварацца? Я нават думаю, што я разумею, што ў Беларусі колькасць разводаў расце, а колькасць шлюбаў змяншаецца год ад году, але, ну, можа б хто-небудзь навучыў як-небудзь людзей, што можна спакойна размаўляць. Так а чаму колькасць разводаў расце? Таму што жанчыны пачалі расплюшваць вочы ўрэшце. І пачалі разумець, з кім яны маюць справу. Но увогуле, па-першае, вось гэтая стэрэатыпная, значыць, яна табе выносіць мозг, хаця гэта яе выносіць мозг, гэта
Хаця там асоба няма чаго выносіць, скажам шчыра. Ні ў адным, ні ў іншым выпадку. Яна быццам бы намагаецца штосьці вырашыць нейкія праблемы, і у выніку яе партнёр яе просто піхае вось так у краму. Ну, Гэта нават... без гвалта не вырашаецца ні Так. адзінае пытанне. То бок нават калі хочаш забіць прыемнае, трэба спачатку у плечы. Да? Так, это на кантрасце, каб ад пачатку мгм. гвалт, а потым гэты самы медовы месяц, уласна, як вучылі людзі, якія разбіраюцца ў хатнім гвалце. Ну, бачыце, гэта нават не аблапаць там штосьці, не за руку пацягнуць, давай, валі адсюда. Ну што ж, гэта былі канапы, можа быць, з рэкламай бушных айфонаў будуць неяк справы інакш стаяць. Давайте ж паглядзім. Ну давай, айфоны круто. Я так счастлива, так рада, у меня есть ты. Хочу сказать благодарю и говорю мерси. 100 ноутбай, вечер будет жарким. Калі падараць быўшны айфон, Вечар будзе жаркі. не змерзнуць гэтыя, напэўна, парачкі. Ну, я разумею, чаму, таму што айфон, ён бушным, уже там батарэя старая, ён Нагрэецца, перагрываецца, так, так, менавіта. да. Ну, увогуле, бачыце, там па выразу твару хлопца, якого завуць Вова, это я прачэкала, бачна, што яму таксама некамфортна гэтай сітуацыя, калі рука кудысьці там папаўзла, то бок мы зноў маем гвалт толькі ўжо ў іншы бок. Падавалася б, ён усё зрабіў слушна, ён падарыў ёй айфон, і што ён атрымоўвае? Сексуальнае заляцанне, сексуалізаванае заляцанне. Какой кошмар. Страшна жыць у гэтым свеце, слівак, спадарыня Ірына. Я нават... Добра, што я ўжо не ўваходжу ў мэтавую аўдыторыю, у мяне проста ўжо сэрца б'ецца ва ўсе бакі. Я ўжо вывучыла, што трэба казаць мерсі, калі раптам нехта хоча нам падарыць телефон альбо пакласці ў нашу скарбонку што-небудзь на каву. Вось там проста ў апісанні ёсць куды пакласці, і мы скажам вам мерсі. Я абяцаю, што не буду заляцацца ні да кога. Я ўмею тлумачыць лагічна, сістэмна, так, каб можна было без мовы сексу Так. разабрацца ў нейкіх пытаннях. І запытваць згоду, першым здзейсняць нейкія дзеянні. Спадарыня Ірына, ну чаму ж мы так душнім? Ну жартачкі, ну падумаеш, ну такая ерунда. Ну, таму што... Фантазии у нас с тобой не хапае. Мужика хорошего нет. Во, і чаго там нам яшчэ бракуе? Недасып, не да вот это вот усё, што мы з вамі абмяркоўвалі з раніцы, не выспаўшыся. Дык вось, спадарства, ёсць такі канцэпт, які распрацавалі людзі, якія займаліся вывучэннем Халакосту, называецца піраміда ненавісці, і вось тут зараз карцінка, як выглядае гэтая самая піраміда ненавісці, і ў падмурачку там ляжаць усякія гэтыя стэрэатыпы, якія ўвасабляюцца ў анекдотах, у гэтых жарціках пра тое, што баба мозг выносіць, яшчэ штосьці, кагосьці трэба ўламаць, айфон трэба падарыць, каб яна з табой занялася сексам, вот это вот усё. І у выніку, у сітуацыі з габрэямі-габрэйкамі гэта ў пэўны момант прывяло да генацыду. Не рабіце так, каб у нейкі момант усе гэтыя вашы жартачкі прывялі да феміцыду. Вось, прынамсі, не лайкайце сліўкі, а па магчымасці яшчэ пішыце «да, крынж» у каментарах. Гэта хорошая парада, тым больш, што здаецца, што гэта жарты, але гэта жарты пакуль жартуюць над суседзямі. Але калі гэта прыходзіць у ваша жыццё, гэта становіцца ўжо зусім не смешна. Таму, шаноўнае спадарства, калі вам раптам будзе бракаваць аргументаў І фактаў. І фактаў, што не так з гэтымі самымі сліўкамі і што ім напісаць у каментарах, можаце звяртацца да нас у каментары, мы вам параім. Дочкі, маткі разбяруцца і дапамогуць вам разабрацца. Менавіта, нікога не заклікаем кібербуліць, нічога асабістага датычна гэтых Воваў, Саннаў і ўсіх астатніх, але просто давайте звернемся да гэтага брэнду, сліўкі з просьбай зменшыць колькасць крынжа на квадратны метр. Альбо адвернемся ад гэтага бренду. А лепей павернемся да нашага бренду і падпішемся на YouTube-канал цёця Іра, заданацім нам на каву, паставім лайк і вось гэта ўсё. І будзем заставацца разам. Пачуемся і пабачымся. У новым выпуску.